Сярод герояў, якіх захоўвае наша памяць, імя Аввакума Мамонтова займае асаблівае месца, таму што Аввакум Владимирович Мамонтов – ураджэнец Архангельскай вобласці, ваяваў і загінуў у нашых краях, а дакладней у Стаўбцоўскім раёне, паблізу вёскі Аталісь. Аввакум Владимирович Мамонтов нарадзіўся 18 кастрычніка 1920 года ў вёсцы Жукава Архангельскай вобласці. Вайну сустрэў на заходнім фронце. Ён быў намеснікам па камсамольскай рабоце камандзіра партызанскай брыгады імя Георгія Канстанціновича Жукава. 19 мая 1944 года партызаны атрымалі вестку, што ў кірунку вёскі Аталісь ідзе нямецкі карны атрад. Аввакум Мамонтов прыняў актыўны ўдзел у гэтым баі. Ён памёр 20 мая 1944 года, а ўжо ў 1975 годзе быў устаноўлены помнік Аввакуму Мамонтову ў вёсцы Аталісь. Аввакума Мамонтова даўно няма з намі, але памяць аб ім жыве. Імя героя носіць адна з вуліц у аграгарадку Аталісь і ў горадзе Столбцы.